У Гомеля распачаўся сезон школьных кірмашоў. Да новага навучальнага года ў абласным цэнтры будуць працаваць тры асноўныя гандлёвыя пляцоўкі. Дзве з іх ўжо адкрыты для пакупнікоў. Пастаянна дзеючыя школьныя кірмашы працуюць каля крытага павільёна цэнтральнага рынку і гандлёвага дома Рэчыцкі. Ту дзіцячую вопратку, абутак і канцелярскія тавары ў шырокім асартыменце можна набыць да 4 верасня. Пакупнікам прапануюць дзелавыя і спартыўныя касцюмы разнастайнай каляровай гамы і фасонаў для ўсіх узроставых груп школьнікаў. Прычым набыць іх на школьных кірмашах можна па зніжаных цэнах. Скідкі прапануюць не толькі дзяржаўныя гандлёвыя арганізацыі, але і індывідуальныя прадпрымальнікі. В перыяд школьнай ярмаркі мы делаем скідкі в этом году. Для многодетных семей 20% скидки, а кто берет более 2 единиц товара, то 10% скидки у нас идет. Это наш белорусский товар, он не уступает зарубежным товарам. Размерчики все присутствуют, поэтому приглашаем покупателей за товаром одевать своих ребят, готовить к школе. То есть у нас есть что предложить. На данный момент нам предоставили поставщики очень хороший выбор товара. Самы ж буйны школьны кірмаш будзе працаваць па выхадных, пачынаючы з 6 жніўня на плошчы Паўстання.